Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Міхася Стральцова «Адзін лапаць, адзін чунь». Аповесць вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў 8 класе. Міхась Стральцоў «Адзін лапаць, адзін чунь». Чацвёртая частка. «Дед, — сказал Иванка, — ну отдай мне наган. Ты чуешь, детка, га?» У гуменца з двара залятали сняжынкі. Было тут затишно, але холодно. Сцюдзёнасць утхала ад настыглага току. Скразнякі гулялі пад страхой. Але дед таки добра ўпарыўся. Вытертая облавушка с завязанными наверсе матузами з'ехала яму на патыліцу. У деда узмакрэла і аж пабялела лысіна. Ля деда расла, абступаючы яго з усіх бакоў, ладнаватая ўжо куча сечкі. Дед стаяў на каленях, пад ім паслана было на ток салома. «Дед, — сказаў Іванка, — ну, детка, чаму ты маўчыш?» «Глядзітка, узмакрэў я совсем», — сказаў дед, глыбока ўздыхнуўшы і апусціўшы рукі. Глядзеў нечага наўкол сябе, хакаў усюды, пахрэхтаваў. Спярша, слухай сюды, як стаў на калені, ток, што той бубен быў, аж гудзеў, як ад жалязякі якой халернай. Ад яго стыню нясло. А цяпер во, нібы ў лазні пабыў. Узяў бы ты, ды деду памог. Несур'ёзна, канешне, кажа ўсё гэта дед. Во і сам усміхаецца на тое. Дед хітруе, проста не хоча яму, Іванку, нічога пра наган казаць. Ва ўсіх дык і тое ёсць, толькі ў мяне нічога няма. Адна рагатка, можа, да і тая парвалася. Ну, хочаш, дед, паглядзі. У цябе, дед, нават дратвы няма, каб звязаць парваную стволку. Ну, гэта ты ўжо шэльму строіш, унучак. Ой, шэльму, у бабы суровую нітку папрасі, хіба не дасць? А што дратва? А вунь смалы возьми, нитку насмыч, будет тебе дратва. Ай, шельма ты, шельма! І дед ківаў головой, усміхаўся. А чуня у мяне ёсць? Скажи, дед, ёсць? Ну скажи. Будуць табе і чуні. Ты толькі пачакай, пацярпі. Бог, унучак, цярпеў, і нам цярпець вялеў. Вось паглядзіш, убачу я деда Трахіма і спытаю ў яго. Ну, можа, не спытаю зразу, а так скажу. Добрага здароўючка табе, сват, як жывеш? Унучак наш перадае табе паклон. А дед Трахім спытае, а як ён там, унучак мой? Грэх пра яго, сват, што-небудзь кепскае сказаць. І бабу, і деда слухае, і матку уважае. Да цябе з бульбай у госцікі збіраецца. Во які наш унучак. Ай-яй, скажа дед. Гэта ж і праўду такі харошы хлопечык. Уга! Не так же сабе я чунь яму падмеўся сплесці. Уга! Тады так і перадай яму, сват, што не хлушу, спляту. Во як, Іванка, будзе, усё добра будзе, паглядзіш. Ты выдумляеш, дед, усё ў цябе добра ды добра. Добры ты, ды добра ўсё. Слухай ты сюды, якую я табе цікавую гісторыю раскажу. Прадзед твой, Ігнат, бацька мой, нябожчык, любіў яе часта расказваць. Жыў-быў, слухай сюды, адзін чалавек. Не то дзіваком лічыўся, не то святым. Слова хоць каму благога не скажа, не накрычыць, не папракне. Дрэнна чалавек зробіць, ён у душы пашкадуе, галавой паківае, скажа толькі «Ой-яй!»
бо на дзіця неразумнае паглядзець, і чалавеку таму тады совесна. Вось як было. А ў жыцці, унучак, усяляк бывае. Бывае, што з такога чалавека смяяцца стануць. Які ж ты, такі-сякі, добры, калі не страшны? Аж не, такі ўжо быў той чалавек дабрэнны, што не смяяўся, не знушчаўся з яго ніхто. І былі ў яго, значыцца, 3 сыны. Харошых дзяцей яму Бог даў. Але ж дужа дзівіліся яны. Чаму такі бацька? Што яны не зробяць, усё яму добра. Благое не замеціць, а на добрае пакажа, ды і пахваліць яшчэ. Вось і надумалі сыны, што б ім такое зрабіць, каб бацька раззлаваўся, каб на іх сярдзіты стаў. Не ад злосці, слухай сюды, надумалі яны так. Надта ўжо ім цікава было праверыць свайго бацьку. А дзела на сенакосе было. Пасцягалі яны сена ў копы, да вечара яшчэ часу шмат засталося. Што рабіць? Старэйшы і кажа: давайце капу падпалім, паглядзім, што наш бацька будзе рабіць. Падпалілі, сталі і як бы грэюцца. Тут і бацька падышоў. І што б ты падумаў, ён зрабіў, стаў да іх, рукі грэе. А сам прыгаворвае: на сонцы цёпла, цёпла, а пры капе яшчэ цяплей. І засмяяўся дзед, лагодненька так засмяяўся, як бы сам сабе. І як бы забыўся, што пры ім сядзеў Іванка. Барада ў дзеда рыжая, ну, не зусім рыжая, а так сабе, і мяккая. Гэта ведае Іванка. Надта клэшыцца дзедава барада, як ён хлебныя крошкі за яе выбірае. Дзед твой цяпер, як смяяўся, нечага хапаўся за бараду. Губы ў яго сталі белыя, і ён ціхенька калаціўся ўвесь. Адвярнуўся во нечага, сцішыўся нечага дзед. А можа, ён плача, падумаў Іванка. Шапку вунь зняў, выцірае рукавом лысіну. Галава ў дзеда зусім голая, а шыя ўся пасечана баразёнкамі. І ветру, бач, няма, а залезла нешта ў вочы. Тут глядзі да глядзі, нібы апраўдываўся дзед. Ён павярнуўся да Іванкі, плюскаў вачамі, павекі ў яго былі чырвоныя, а вочы аж белыя, памутнелі ў дзеда вочы. І жаль працяў Іванкава сэрца. Падумаў ён, што нядужы ўжо дзед. Дзедка, хопіць табе ўжо. Бач, колькі нарэзаў, а то дай я табе памагу. Трапляецца, кажаш, і рачку малому злавіць рыбку скарэй, як старому. Павесялеўшы, зірнуў на Іванкаў дзед. А не, унучак, стары, што малы, і малы, што стары. Дос мне ўжо. Нарэзаў аж у запас. Добра, што саломка хоць ёсць. Выведзем на вясну кароўку. Праб'ёмся неяк. А вунь як калгаснай скацінцы да вясны дацярпець? Калгасная, не калгасная, чым яна вінавата? Усё адно шкада. Яшчэ на каляды ездзілі па дварах, сена ў гаспадароў прасілі. Хто даваў, а хто бы даў, да ў самога няма. Вось як. Звядзецца ўся скацінка, будуць ваўкі косці гладаць. Кароўнік раскрылі, салому скармілі. Салома тая, званне адно. На ёй зялёны мох парос, у руках рассыпаецца гніль. Карова зялёныя лапкі лепей, чым тую салому есць. Свіціцца ў кароўніка ўся страха. Ляжа карова, бакі прымярзаюць. Дзед, а няхай бы ўзялі кароў у двары, няхай бы перазімавалі. Унучак, каб жа ўзялі, дык каб жа далі. Узяць возьмеш, а карміць чым будзеш?
А другі разважае так: возьму, а што мне з гэтага будзе? Малака не дасць, запусцілася. Якое там ужо малако? Сена страўлю, а хто яго мне верне? Працадні запішуць. А што мне будзе на тыя працадні? Сена? Ды сена і ў калгасе няма. Ды і начальства не дазволіць, каб кароў ці коні разабралі. Пабаіцца, каб людзі не падумалі, што калгасы будуць распускаць. Калі людзей не пабаіцца, дык таго начальства, што над ім, што вышэй. Дзед, а старшыня таксама начальства? Начальства, унучак, нам з табой заўсёды начальства. Іванка як бы ўзрадваўся нечаму і засмяяўся. Дзед, сказаў ён, дык і ты б начальствам, каб захацеў, мог быць. Памятаеш, як цябе старшынёй хацелі паставіць? Як цябе на сход выклікалі, і ты не хацеў ісці, а пайшоў? Не магу я, унучак, начальствам быць. Гады не тыя. Ды які з мяне начальнік? Я сам сабе начальнік благі, а над людзьмі дык і зусім няма ў мяне хацення стаяць. Не магу я пастыляцца з людзьмі. Маці казала, што ты добры, што на табе людзі, як захочуць, так і паедуць, вінаватым зробяць, і ты будзеш вінаваты. І праўда, унучак, хто з нас ты не вінаваты перад Богам і перад людзьмі? Чаго ты, дзед, усё кажаш? Бог ды Бог. Не хачу я, каб ты казаў пра Бога. І маці таксама не любіць, калі ты ўспамінаеш яго. Ну, добра, унучак, не буду, унучак. Бог з табой. Во, зноў, дзед, усё ты Бог. Дзед нічога не адказаў, адно зірнуў на Іванку. Дзіўна неяк, здалося Іванку, зірнуў. Бездапаможна, разгублена. А потым чамусьці вочы заплюшчыў. Павекі ў дзеда дрыжалі, як быццам балюча дзеду было. Як быццам перасіліваў ён, стаіўшы дыхання, гэты боль. Дзед, сказаў Іванка. Дзед, сказаў Іванка. Гэта я пра Бога. Чаму я так шкадую яго, думаў дзед. У мяне ўсё нутро ж сыходзіць болем. Ці трэба так, ці памагу я так малому? Што чакае яго? Божа, ці трэба мне так яго шкадаваць? Вечарэла ўжо, сутоньвалася на дварэ. Хмурнела ў гуменцы, вецер хадзіў пад страхою цішэй і цямней. І пацяплела быццам. Дзед, стоячы на каленях, грэбаў рукамі каля сябе, зграбаў да кучы рассунутую па таку сечку. Іванка, возьмі, унучак, у кашы мех, насып да палавіны мякінай. Рэзкай потым дасыплем, у сенцы занясём. Каб пад рукі было, каб не хадзіць. От даўно б так, дзед, цяпер я табе памагу. Насыпалі мех, абціснулі яго рукамі і каленямі. Зараз мы яго гуп, сказаў дзед, і панясём. Дзед, сказаў Іванка, аддай мне наган. Во, істинны Бог, я страляць яго не буду. Мне трубачкі шкада. Не той, што з дзядоўніку, а той, жалезнай, дзе ходзіць баёк. Аддай, дзед. Не ведаю я, Іванка, што з табой рабіць. А ты не рабіць, ты дай. Хто яго ведае, куды яго дзеў? Ты думаеш, мне ў галаве? Не мані, дзед, я ведаю, ты схаваў. А што, калі нам вунь там, дзе снапы зложаны, лесаны паглядзець? Ой, чаму я не здагадаўся, дзед? Паглядзеў, пашукаў Іванка рукамі, ёсць. Ох, малое, што дурное. Але ж і я дурны. Дай-ка сюды, я патрон выму. Дай мне гэтую рагазу. Што ён умее, гэты дзед? Туды-сюды рукой торкаецца. Не, сасмаргнуў такі гумку з байка.
Ну, правильно, трубку жалезную цяпер трэба на сябе падаць. Нічога, што яна перацята другой гумкай. Гумку не трэба чапаць, трубка і так пойдзе. Дзіўнае нешта рабілася з дзедам, і не разумеў сябе дзед. Стараўся зірнуць на ўсё староннім вокам і не мог. Адчуваў, што не так нешта, што не трэба было яму гэты наганы ванку даваць. Але ж душы паслабку даў, разжальбіўся, бач ты. І хацеў, і не мог зірнуць на сябе староннім вокам дзед. І пакутліва было яму ад гэтага. Ай, рабі ўжо сам, зусім разгубіўся ён. Іванка выняў зубамі патрон, абцёр яго далонню. На, бяры, калі шкада табе, дзед. Ох, стары, што малы, што галава, той розум. І што тут зробіш? Узяў патрон дзед. 5-я частка. Божа, не пакінь мяне без помачы, думаў дзед. Нешта здарылася са мной. У мяне падбілася душа. У мяне не стала душы. Засталося адно шкадаванне. Мне ўсіх шкада. Жальба сціскае мне сэрца, і мне хочацца плакаць. Так, мусіць, нельга. Адкуль у мяне гэта? Ці, можа, я нядобра жыў? Ці гэта ты завеш да сябе і, можа, гэта знак мне твой? Скажы. Не думай, я не баюся смерці. Скажы мне толькі, я ведаць хачу. Я прашу цябе. Скажы мне, колькі трэба мець чалавеку дабраты ў сэрцы. Я доўга жыў, я стараўся шанаваць закон твой. Але скажы мне, якая табой паложана мера дабру? Я доўга жыў. Я бачыў, як дабро спараджала зло і як зло спараджала дабро. Ці трэба так, Божа? Чаму ты не зробіш так, каб адно дабро спараджала дабро? Грэшнікаў ты не адлучаеш ад сябе. Але дзе ты шануеш дабрачыннасць больш, на зямлі ці на небе? Я доўга жыў, і я не ведаю, як жыць. Даруй мне, Божа. Я нічога не прашу ў цябе. Судзі, як хочаш мяне. Я ўсё прыму. Прашу цябе за ўнука. Ён сірата, ты ведаеш, і не зрабі так, каб ён быў сіратою і між людзей. У яго добрая душа, ты ведаеш гэта. Пашлі выпрабаванне яму па сіле. Не зрабі так, каб надламалася яго душа пад цяжарам дабра, але не зрабі і так, каб душа яго стала зласлівай. Палажы яму тую меру, якую не палажыў ты мне. Я баюся дабра, але я не вінавата ў гэтым. Не за сябе я баюся, за ўнука. Супакой сэрца дачцэ маёй. Яна шмат за вайну перажыла, стала зласлівым яе сэрца. Пашлі добрага чалавека ёй, пайшлі ўнуку майму бацьку. Дай яшчэ пажыць маёй старой. Не будзе табе шкоды ад гэтага, Божа. Амінь. 6-я частка. Мяцеліца аціхала. Вецер слабеў. Яшчэ ўскідваўся час ад часу, паволі, як бы нехаця падбіраючы сілу, але потым раптоўна ападаў. Супакойна, веючы на дарогу снежным пылам. Смутлівай беллю свяціліся па вуліцы вярхі гурбаў. Нягледзячы на скон дня, на дварэ ў вачавіткі святлела. Смуга над полем празрысціла, танчэла, зменлівая, незначальная для вока смуга. На захадзе, высока ў небе, не могучы прабіцца праз шчыльную роўняць хмар, часамі ўсё яшчэ млела трывожлівае у сваёй залацістасці панурае святло. Але чарната ўжо глушэла і залягала над лесам. Супакойная і ціхамірная стаяла цяпер Піліпчыкава лясоўка. Ішоў вечар. Абабіўшы ў сенцах ад снегу ногі,
Зайшоў тым часам у хату да дзеда Міхалкі дзед Трахім. Вось як убачыў гэта Іванка. У хаце весела гарэў на каменку агонь, кідаючы мітусліва гарачае святло на сенцы, на руды стол з драўляною сальніцаю, на светлую і, здавалася адсюль, ад каменка цёплую лаву. На мокрые ад хаты шыбіны, акно, то цёмна-глыбокія, калі на іх падаў цень, то чырвоныя мглістыя, калі ў іх адбіваліся языкі полымя. Вода была разліта на падлозе, і ў ёй таксама скакаў агонь. Дзынкала маці вядром, наліваючы вады ў чугун, дзе празрыста бялела зверху толькі што начышчаная бульба. Зноў дзынкала душка аб вядро, мокрае і ядрана. Маці ставіла вядро на ўслон. Чуваць было, як на дне вядра пачынала плёхаць вада. Ціха было ў хаце. Дзед ляжаў на ложку ў бакоўцы, зрэдку суха і коратка кашляў. Бабуля спала на печы. Адзін Іванка сядзеў ля камінка, блізка падставіўшы твар сухому, гарачаму цяплу. Яму добра такі пякло ў шчокі, аж неяк туманна рабілася ў вачах. Ён адхінаў тады галаву, і было прыемна адчуваць, як доўга яшчэ гарачыня казытала, калола твар, як роўна разлівалася па шчоках, паветра лёгкім токам аблягала твар. І ад гэтага неяк прыемна яснілася ў галаве, было добра. Калі ляснула клямка ў сенцах, калі нехта пачаў дзугаць перад дзвярамі нагамі, абтрасаючы з іх снег, Іванку нават у галаву не прыйшло, што гэта мог быць дзед Трахім. Першым убачыць дзеда Іванка ўбачыў, як у дзверы прасунулася кашолка, і ён не пазнаў бы адразу яе, звычайную кашолку, такую, як і ў іх, каб не была завязана яна зверху добра знаёмай махрыстай цёмнай хусткай. Так заўжды хадзілі да цёткі Ганны і сама Трахіміха, і дзед Трахім. Дзед, нічога яшчэ не кажучы, затопаў у парозе, зачыняючы пасля сабе дзверы. Потым, павярнуўшыся і неяк выпрастаўся, адразу пацішэў. Вельмі сур'ёзны з твару, нават урачысты стаў дзед. Правёў па барадзе рукой. Ён, бачыў Іванка, хацеў глядзець прама, але вочы ягоныя бегалі. Дзеду, можа, нязвычна было пасля вуліцы глядзець на святло. Ну, дык добры вечар у хату вам, аддыхваючыся, сказаў дзед. Маці разагнулася пасярод хаты, мокрай рукой паправіла валасы, а потым апусціла рукі і неяк збянтэжана, палахліва глядзела на дзеда. Як у вас цёпла тут, уга? Жвава, мусіць, каб папярэдзіць маці, выгукнуў дзед. Вечар добры табе, Праскута, сказаў ён цішэй і зняў з галавы шапку. А дзе ж гэта сват, Міхалка? Дзед Трахім паставіў у парозе кашолку. Дык што ж гэта я? Праходзьце сюды, во, да стала. Не вельмі кабавечным голасам сказала маці і зноў падняла да твару руку, паправіла валасы. Тата! Гукнула потым моцна на ўсю хату. Уставай ужо, паглядзі, хто прыйшоў. А ты тут грэешся, уга? Ну, добры вечар табе, сучын кот. Нібы толькі цяпер убачыў Іванку, памкнуўся да каменка дзед Трахім. Уціснуў у сваю шурпатую руку Іванкаву вялую далонь, а другую, таксама шурпатай і цвёрдай, пагладзіў на галаве ў Іванкі стрыжакі. Уга, вялікі вырас, сучын кот, дай его пагрэцца і дзеду. Маці ўзяла ад стала ўслон, паставіла перад каменком, схадзіла ў парог па анучу і колькі разоў шмарганула ёй па ўслончыку. Хо, такой бяды, уга, сказаў дзед. Ды не клапаціся ты ўжо, Праскутка. Лагодна і задаволена казаў ён
нібы не заўважаючы утупленага позірку Іванкавай маці. «Злуецца маці», – думаў Іванка, – «бацькаву пенсію не можа дзеду дараваць». Дзед Трахім адсунуў трохі ад каменка ў слончык, паазіраўся і сеў. Шапку паклаў сабе на калені. Цікава, прынёс ён Іванку чунь ці не? У бакоўцы закрактаў ложак. Уставаў дзед Міхалка. Уздыхнула на печы, але не азвалася бабуля. У хаце стала ціха. Маці зноў пачала брынчэць вёдрамі. З бакоўкі выйшаў дзед Міхалка, круціў галавой, жмурачыся на святло. «Авой, здароў быў, сват, прылёг я пад вечар троху. Пагода такая, што толькі ляжаць». Дзед Трахім устаў з заслона, яны здароўкаліся. Было як бы не па сабе дзеду Міхалку. Ён плёскаў вачамі, касавураўся, глядзеў нечага сабе то на плячо, то на грудзі. Засмуціўся, мусіць, што дзед Трахім яго на ложку застаў. І тут здагадаўся Іванка. «Ага, ты праўду, сват, кажаш», – загаварыў, адразу нечага узрадаваўшыся дзед Трахім. «Круціла халера цэлы дзень, але цяпер воці не ўляжацца за ноч. А ціхае, як быццам, будзе мароз. Сядай его, сват, да мяне». «Сядзі, сядзі, я на калодку сяду. Мне так звычней». «А ты чаму гэта не распранаешся, сват? Іванка, памажы распрануцца дзеду. Распраніся, сват, у хаце цёпла». «Цёпла дык цёпла, уга? Ды я не забаўляюся. Гэта ж у Ганны быў. Дамоў бегчы трэба, старая не ўправіцца без мяне. Затукае, закляне, як запазнюся. Гэта ўжо так». «Распраніся, сват, распраніся», – казаў дзед Міхалка. «Пасядзі, столькі бачымся». «Хі-хі-хі, дык гэта ўжо так». Зноў павесялеў і аж падскочыў на ўслончыку, заўсміхаўся дзед Трахім. Пагладзіў абедзвюма рукамі шчокі, пагладзіў бараду. Выпнуўся неяк увесь, задраў галаву. Твар у дзеда гладкі, чырвоны. Галава з кароткімі сівымі валасамі сядзіць стрычком. Зубы ў дзеда белыя, частыя, як часнок. А смяецца коратка і дробненька так. «Ну дык памажы тады ўжо, Іванка, памажы», – кажа дзед Трахім. «Памажы, сучын кот», і ўстае, распранае суконную світу. Аддае Іванку разам з шапкай. Пад світай у дзеда суконная кашуля, суконнікі, штаны, на нагах валёнкі. «Багата гэты дзед», – думае Іванка, несучы світку і шапку, каб палажыць на куфар. «Дзіва, што такі чырвоны ды крэпкі. І шкада яму робіцца дзеда Міхалку. Няма ў таго світы, носіць дзед ватоўку. Кашуля ў дзеда палатняная, падчорненая ў выварце стала к нянніку. Штаны ватнікі залаплены на каленях. Абувае дзед старыя, аж чорныя ўжо чуні». Іванка кладзе на куфар світку і шапку, ідзе да дзеда Міхалкі і туліцца галавой да яго. Дзед Міхалка ўгнуўся па нізкай калодцы каля дзвярэй сваёй бакоўкі. Пазірае на печ, дзе спіць бабуля. Дзеду Трахіму бабулі не відно. Ён сядзіць на ўслоне з другога боку камінка, ля саменькага агню. Круціць галавой, хмурыць вочы, да выцягвае шыю, грэецца. «Ці прынёс ён мне чунь?» – карціць ведаць Іванку. «Іду гэта я», – пачынае расказваць дзед Трахім, – «бачу, з лазні Івана Мядзёткава дым ідзе. Няўжо субота сёння, думаю, няўжо я так затлуміўся, што не ведаю, які дзень? Іваніха нешта скоранька да лазні бяжыць, клопатна так, спяшаецца. Чаго б гэта, думаю, яна?
Гляджу, Іван з лазні вибіг. Варка, Варка, кричить. Спинілася тая, ды трушком назад. Сталі каля лазні, як бы ў змове якой. Іван нешта скоранька гаворыць ёй, рукамі паказвае. Няйначай з сельсавета нехта прыехаў, а гэтыя ўжо зацягнулі да сябе, у лазні паляць. Во падкалоднікі ўжо, во супараты людскія, во каб ім, загаварыла раптам, усё больш і больш злуючыся маці. І як гэта зямля такіх на сабе носіць? Дык гэта ты праўду кажаш, уга, узрадаваўся дзед Трахім. Заганяў ён бабу сваю, гэта Іван. Трэба ж, каб жанчына так мужика баялася. Як бы сам сабе разважыў дзед Міхалка. Во шкарат, во хітрун. Як гэта ніхто не дакажа на яго? Людзі ваявалі, а ён адседжваўся, крыкун гэты, тарбахват. Служыў і нашым, і вашым. І тады яму было добра, і цяпер. Ён і стараста, ён і партызанам парсючкоў рэзаў. Тых, што ў людзей карабаваў. Валёнкі ды вязёнкі немцам збіраў. Не так немцам, як сабе, а гледзела я аднойчы у Грышчыхі, маці ягонай, свае вязёнкі на руках убачыла. Што ж я, не пазнаю сваё? Як вам, цётка, цёпла ў маіх вазёнках? Кажу. Заплюскала вачамі, галавой заныкала. Што ты кажаш, таечка? Мае вазёнкі гэта, мае. І ходу ад мяне. Зладзюгі. І добра ім, яны чыстыя, іх не зачапі. Чаму гэта мужчыны нашы маўчаць? Хаця якія гэта мужчыны? Грэбліва скрывілася маці. Ацалелі ад вайны і рады. Да спадніц прыбіліся. Хто ў брыгадзіры точыцца, хто ў леспрамгаз. Мы ваявалі, мы заслужоныя, нам выгоды давай. А мы тут не ваявалі? Мы тут мёд ели, піва пілі. Ты, мядзвёдак пракляты, ты мёд еў, ты людскія слёзы піў, каб ты ўдовінай слязой папярхнуўся. Маці прыклала руку да вачэй, заплакала. «Мама, мама, не плач!» – закрычаў, спалохаўшыся Іванка. Усяго ў вайну было. Не то асуджаючы маці, не то спачуваючы ёй, сказаў дзед Міхалка. «Ой, і кепскі ён чалавек, гэты Іван, уга!» Ужо не радуючыся, а ўздыхаючы, загаварыў дзед Трахім. Летась луг дзялілі, ён у камісію біўся. Дзялілі па дварах, па парадку, каб крыўдна не было. Дзялілі, даходзіць да яго чарга, якраз ля Ананнявай лазні, ля рэчкі, да выгана бліжэй, яму паласа прыпадае. Ну, канешне, там лубяк. Кароў на пашу гоняць, абавязкова каторая ўскочыць. З пашы гоняць, зноў не без таго. Тут ужо як не пільнуй. Закруціўся Іван, як вуж. Мне, кажа, з пляменнікам маім Васілём у адным месцы дайце. А тут няхай другому каму. Мне пляменніку ўсё адно касіць трэба памагаць. Касу накляпаць ці асадзіць, ды і перавесці сена трэба памагчы. Які ж ён яшчэ гаспадар? Бач, як загаварыў. А за ім па чарзе ішоў Аўдулін Цяўлік. Дзіця ж горкае, як і Васіль той таксама. Такі ж гаспадар. Але ж зацяты ён, малы, але хлопец порсткі. Упёрся, хоць кол на галаве чашы. Во ўжо малайчына хлапечак. А тут і Аўдуля аднекуль прыбегла. Як закрычыць, як загалосіць. Мужчыны, каторыя пачалі на Івана наракаць. Адступіўся. Вот так бы раз, другі, дык бы наўчылі б,
сказала ўжо нават неяк абыякава маці. Яна зноў ужо ваджылася ў парозе з чыгункамі ды вёдрамі, плюхала вадой, потым пачала выціраць анучай падлогу. Узяла на рукі вялікі чыгун з бульбай, асцярожна несла яго да каменка, адстаўляючы ад грудзей. Абышла дзеда Трахіма, той убачыў, занепакоіўся, адсунуўся разам з заслончыкам, прымерылася і гупнула чыгун на трыногу. Падгарнула да чыгуна галавешак. «Падкінь яшчэ паленцаў, Іванка, няхай гарыць», – сказаў дзед Міхалка. І да дзеда Трахіма: «Я ж тады на лозе разам з мужчынамі быў, калі туды цяўліка гэтага немцы прывезлі. Дзівам ды з Божай помаччу ратаваўся я». «Дзед, а я бачыў, як немцы іхнюю хату палілі», – гукнуў Іванка да дзеда Міхалкі. «Лепш бы не бачыць гэтага, сучын кот», – сказаў дзед Трахім. А ўсё праз розум дзіцячы малы, усё праз дурасць. І як яго пацягнула тую вінтоўку нямецкую браць, хлапечыка гэтага, аўдулінага. І тыя ж немцы неяк забыліся, выцягнулі з грузавік з гразі і паехалі, а вінтоўку пакінулі ляжаць. Потым вярнуліся ж, бач, а таго цяўліка, божачка, што галава той розум. Як бы азяліў хто. Вінтоўку на печ зацягнуў, укрыў посцілкаю. А як яны, немцы, дакапаліся хто і ў каго. Расказвалі, яргечуць, едуць. І машына ўжо легкавая з імі, і афіцэр. «Яшчэ добра, што толькі адну Петрачкову хату спалілі», – сказала маці. Асцерагаліся яны яшчэ тады паліць, на пачатку вайны. Цімохава хата з Петрачковай амаль упрытык. Дык немцы на Цімохавай страсе пасталі, паліваюць яе нечым, не пускаюць на яе агонь. А як Петрачыха бедная, аўдуля, кідалася, галасіла, бабы абступілі яе, трымаюць пад рукі. А як цяўліка гэтага пасадзілі ў машыну ды сказалі, што на луг павязуць, каб паказаў, дзе бацька да ўсе нашы мужчыны. Зайшлося сэрца ў мяне. Немцы ўсё гергечуць. Партизан ды партизан. Ну, думаю, будзе і нам бяда. Там жа, на лузе тата. Нічагусенькі ж мы не ведалі тады. Лаўчэй пачаў усаджвацца на калодцы дзед Міхалка. «Можа, трохі разгаворыцца дзед, – падумаў Іванка, – а то ўсё нечага маўчыць, сёння ды маўчыць. Якраз абед быў, мужчыны ля будак паселі. Я ўправіўся неяк раней і пайшоў да азерца міскі мыць. Колькі там часу прайшло, не ведаю, толькі чую, машына фурчыць. Мужчыны нашы, чую, загаманілі, а потым пацішэла ў іх там. Пахаваліся, думаю. Ды дзе там пахаваліся? Разгубіліся яны. А я, калі ўжо машына да табора пад'ехала і немцы пачалі гергетаць, калі крык там узняўся, шуснуў я ў ваду, пад лазовы куст забіўся, рукою за сук трымаюся, каб не захлынуцца, гляжу. Гэта ж усіх і ўзялі іх там, заключыў дзед Трахім, а я ж перад тым з лугу паехаў. Даніла Талялюй з Цімохам Кундылам уратаваліся, сказаў дзед Міхалка. У дубкі у той час па брэдзень пайшлі, пабоўтацца ў канаве хацелі. Пачала закіпаць па трывозе бульба, гонячы шумавінне цераз край і заліваючы агонь. Іванка адкацеў ад чыгунка галавешкі. Яны сіпелі, тхнулі на хату дымам і горкай парай. Падышла з лыжкай маці, сабрала з бульбы шумавінне. Пакаштавала вар з лыжкі, ці даволі паклала солі. Патупала да стала. «Засідзеўся я ў вас, уга?» – занепакоіўся дзед Трахім.
Трэба, мусіць, і мне ўжо на вячэру. Так і не прынёс шунь. З жалем, з гнятлівай роспаччу ў сэрцы падумаў Іванка. Чаго было прыходзіць тады? Не, сват, пачакай! Устаў з калодкі дзед Міхалка. Павячэраем з намі. Так не адпушчу. Павінен ты яшчэ маёй кіслушкі пакаштаваць. Выцісну нядаўна трохі я, да маланненных шасцін. Дык гэта ўжо 6 тыдняў будзе, як памерла. У наступны будзе чацвер. Царствие ее небесное, перахрысціўся дзед Трахім. Во, забыў я совсем. Иванка, сучын кот, погляди, что я тебе принес. Каб ты не думал, что дед твой узвей ветер. Подметься, подмеўся, а не зрабіў. Дед повернулся и пошел до порога, где стояла кошелка. «Чунь! Чунь! Дед принес чунь!» – закричал Иванка, позираючи счастливыми, покругленными очами, то на деда Михалку, то на маті. «А, божечка, мусить и правда!» – не то сполохалася, не то здивилася маті. Дед Трахім, присевший у порозе на кукишки, развязал кошелку. 7 частка. Ад высыпанай на рушнік бульбы густа і высока, аж пад столь ішла пара. Тут жа, на рушніку, жаўтлявым мяккім каптурком ляжалі тоўчаныя каноплі, мачаць бульбу. У шызую, алюміниевую, не надта вырабленную миску наліта была сыракваша. Яшчэ такая ж міска стаяла за гуркамі. Дед Михалка, стоячи перед столом, обчищал цибулину. На каменку скверчела пательня, трохи покарабачаных, со смяглых скварок, трохи заталки. На окне у рудым от колішняй самогонки графини стояла свежая дедова кислушка. Бабуля заворушилась на печи, позяхнула. Потом ля коміна зашматела лучына. Бабуля, мусіць, уставала. «Куліна, злазь ужо, вячэраць будзем!» – гукнуў дед Михалка. Кінуў абчышаць цыбуліну і прыслухаўся. «А вячэрайце, вячэрайце ўжо! Ты ж ведаеш, як я вячэраю! Вячэрайце сабе!» І зноў на печы стала ціха. «Сваця Куліна, дык чаго ж гэта ты? Ці гэта так табе кепска?» – падаў голас дзед Трахім. «А, гэта ты, сват Трахім? А я ляжу, сплю, не сплю. У галаве гудзе, бы званы б'юць. І голас як быццам знаёмы, а не пазнаю. От старасць не радасць. Як жа там, свацця?» «Мадзее трохи, мусіць, як і ты. З жыватом у яе, можа, язва якая. Содай толькі ратуецца, а яе во нідзе не дастаць, уга? Хіба што язва, а то ж яна маладзей за мяне. Злазь-ка, злазь, свацця, дай на цябе хоць паглядзець. На запечак хіба злезу, пасяжу. А вы вячэрайце без мяне, нічога нешта ў роце не ідзе». Бабуля злезла з печы і села на запечку, паставіўшы ногі на дошку прыступку. Цёмная хустка была нізка насунута ў яе на лоб. Пад хусткі рэзка азначаўся худы, з цяжкім надброем твар, з кручкаватым тонкім носам і застылымі, як бы прыпухлымі вуснамі. «Во моя дорога, от печи до порога». «А ничего, — сказал дед Трахим, — переживем зиму, летом будет лацвей. Погреем кости, уга?» «Тата, — сказала до деда Михалки Иванкова мати, — проси, каб садились за стол». «Бабуля, — подошел до запечка Иванка, — погляди, что у меня на ногах. Мне дед Трахім чунь сплёў, і аборы аж 2,
Адну ў запас даў. А ножкі вот толькі трохі карэлыя. Маці сказала, заўтра памые. Ну, добра, ну і няхай, скоранька сказала бабуля, і Іванку крыўдна стала ад гэтай яе безуважнасці. Нядобрая гэта бабуля, падумаў ён. Спала на печы, спала, нават не чула, як дзед Трахім прыйшоў. А мо знарок не абазвалася. А цяпер вячэраць не хоча, упрошвай яе. Не хоча, а ноччу ўстане і пачне шукаць сабе чагось паесці. Быццам ёй не даюць. Дзед і той за гэта на яе сварыўся. Нічога не буду ніколі паказваць ёй. Пайду лепш да дзеда Міхалкі. Дзед, сказаў Іванка, паглядзі, якія ў мяне доўгія аборы. Я вось так закруціў і яшчэ вось так. Заўтра мне мама аночы памые. А ты мне адну сваю суконку дасі? У цябе вялікія, дык мне з адной будзе дзве. Скажы, дасі, дзед? Ну, што з табой зробіш? Давядзецца даць. Божа, навошта я аддаў яму наган? Падумаў раптам ён. Што гэта я? Што робіцца са мной? Душа ў мяне стала мяккая, як воск. Не давядзе гэта да добра. Іванка, сказаў дзед, заві дзеда Трахіма садзіцца за стол. Сват, хадзем-ка, а то ўсё астыне зусім. Пастаўшы перад сталом, яны хрысціліся. Дзед Міхалка задумліва і пакорліва, слаба шэпчучы нешта. Дзед Трахім скоранька і дробна, ненатуральна задраўшы галаву і няўцямна, палахліва плюскаючы вейкамі. Потым селі за стол. Колькі ж гэта ёй было, нябожчыцы маланні? Спытаў дзед Трахім. Да было і нямнога, год, можа, 55. Коліна, колькі маланні было год? Во не падумаў бы, уга, а выглядала ж на ўсе 60. Жыццё халернае было, сказала бабуля. Ды яшчэ табаку гэтую курыла, як мужчына, сасмягла ў яе нутро. А радзілася ж яна, калі мне было ўжо 10 ці 12 год. Я ж ужо за табой, Міхалка, замужам была, як няшчасце тое навалілася на нас, як тата і мама грыбамі атруціліся. Перад японскай вайной гэта было. Ну, так яно і будзе. Год ёй 55, сказаў дзед Міхалка. Мне пашанцавала нябожчыца ў гэтай жытцы, страпянуўся дзед Трахім і заківаў галавой, і сам неяк увесь выпрастаўся за сталом, цвёрда папёршыся рукамі аб лаву. Каторы ўжо раз за вечар здзівіла Іванку неадпаведнасць таго, што казаў дзед, усяму таму, што выказвалі ягоны голас і ягоная пастава. І як бы сам радаваўся гэтай неадпаведнасці дзед, як бы любаваўся на свой голас, які праз увесь час быў аднолькава порсткі і жвавы. А нічога ад яе не бачылі, акрамя добра. Няхай ёй будзе лёгка на тым свеце, паспешліва і безуважна загаварыў дзед Міхалка. А Іванка здагадаўся, што гэтая безуважнасць у дзеда знарок. Як бы хацеў ён абысці так, прытуліць тую порсткую жвавасць, што неўтаймавана, нядобра чулася ў голасе дзеда Трахіма. 40 год з намі пражыла, слова благога ад яе ніхто не чуў, а пра яе сказаць дрэннага грэх было. Нага хворая, змалку гэта ў яе, ад гэтага і ў дзеўках засталася. А яна ўсё кульгець да кульгець, за ўсё бярэцца нароўні са здаровымі. Памерла неспадзеўкі, сказала Іванкава маці. Запарылі мы перад тым белізну, я на ваду насіла ўсё. Ніхто тады нічога не западозрыў, ды ў яе, мусіць, прадчування не было. Спаць, праўда, у той вечар раней лягла.
Ноччу мама чула, уставала колькі разоў ваду піць. Чаго ты, маланне, баліць што? У хаце нечага душна, ты спі. Пад раніцу спахапіліся мы, ды позна. Давайце вячэраць, сказаў дзед Міхалка. Паспрабуй вокіслушкі, сват. Не ўмею я гнаць яе. Гэта толькі таму, што трэба. Сядай ты, праскута ўжо, так і да ночы не ўправішся. Нябожчыца маланне парадак за сталом любіла. Ой, любіла, пазвалася з прыпечка, загаварыла бабуля. Да абеду ці вячэры нічога, бывала, у рот не возьме. Іванку ўсё правучала, каб не круціўся без пары ля стала. Міхалку шанавала, любіла ў доме гаспадара. Выпі, выпі, сват, пробуй знімі. Дзед Трахім паднёс шклянку да рота, узяў глыток, паплямкаў губамі, гледзячы ў столь. Харошая кіслушка, уга? Навошта ты гнаіш яе? Куды лепшая, чым мяне, як апошні раз гнаў? Ну тады выпівай, сват, выпівай. А ты чаго глядзіш на яе, праскута? Чокнуліся ўсе разам, на нейкі момант адвялі адно ад аднаго вочы. Ну дык царстве нябеснай нябожчыцы, сказаў дзед Трахім і рашуча, хораша выпіў усё да дна. Перахрысціўся і выцер далонне вусы. Ох, злая халера, уга? Бяры, сват, скварку, ці мачаеву тлушч агурок. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, спадзяюся, твор Міхася Стральцова «Адзін лапаць, адзін чунь» вам спадабаўся. Дзякуй вам за ўвагу, падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі.